Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Большая частка NBA все ще відпочиває на вакаціях, але найлепшыя гульцы лігі, і не толькі, ужо адправіліся ў Парыж. Так, вы ўсё слушна зразумелі. Жнівеньская рубрика «Автоп месяца» будзе цалкам прысвечаная баскетбольнай частцы сёлетніх алімпійскіх гульняў. Ну што, пагналі! Распачатая зусім недаўна экспансія NBA, ну і FIBA, у Афрыку ужо прыносіць свой плён. Сёлетні алімпійскі турнір можна цалкам лічыць поспехам для баскетболу афрыканскага кантыненту. Баскетбольная афрыканская ліга з усімі сваімі праграмамі, напрыклад, Ball for Her, дзейнічае ўсяго 4-й год, але паглядзіце на вынікі. Па-першае, баскетбольная зборная Паўднёвага Судану усяго праз 13 год пасля з'яўлення самой краіны не проста прабілася на Алімпіяду, а яшчэ і па дарозе ледзь не вынесла зорную зборную ЗША ў выставачным таварыскім матчы. А на самім турніры Паўднёвы Судан здабыў першую ў гісторыі сваёй баскетбольнай зборнай алімпійскую перамогу, адолеўшы зборную Пуэрта-Рыка з лікам 90-79. А па-другое, жаночая зборная Нігерыі прабілася ў чвэрцьфінал Алімпіяды, тым самым зрабіўшыся першай у гісторыі афрыканскай зборнай з улікам і жаночых, і мужчынскіх, якая выйшла ў плэй-оф алімпійскага баскетбольнага турніру. Мне ўжо цікава, што прынясуць інвестыцыі NBA у Афрыку ў доўгатэрміновай перспектыве. Легенда іспанскага баскетболу і былы гулец Портленду і Денверу Руді Фернандес прыняў удзел у 6-х і апошніх для сябе алімпійскіх гульнях. І гэта рэкордны паказчык для мужчынскага баскетболу. Шкада толькі, што канец кар'еры іспанскай легенды быў сапсаваны траўмай, якую ён атрымаў у другім матчы групавога этапу, і не выхадам ягонай зборнай у плэй-оф. Але ж Рудзі хаця б пабачыў, як яму аддае належнае праект пра баскетбол па-беларуску. Аналагічны рэкорд спартовага даўгалецця быў зафіксаваны і сярод жанчын. 42-гадовая гульчыня зборнай ЗША Даяна Таурасі зрабілася першай у гісторыі баскетбалісткай, якая прымала ўдзел у 6 алімпіядах. Што праўда, успаміны пра гульні ў Парыжы у яе будуць нашмат больш пазітыўныя, чым у Рудзі Фернандэса. І дарэчы, чым вам не ралявая мадэль для Леброна? Калі ўжо зайшла размова пра Леброна, ён таксама гэтым летам пабіў некалькі рэкордаў алімпійскіх гульняў. Так, у паўфінальным матчы супраць зборнай Сербіі Джеймс аформіў трыпл-дабл, 16 ачкоў, 12 падбораў і 10 перадач. І тым самым зрабіўся першым баскетбалістам у гісторыі, які афармляў больш за адзін трыпл-дабл падчас алімпійскіх турніраў. Апроч гэтага, у Парыжы Леброн зрабіў 8 перахопаў, што дазволіла яму выйсці на першае месца па гэтым паказчыку ў гісторыі алімпіяд. Агулам на рахунку Джеймса 44 перахопы на алімпійскіх турнірах. Ну і вішенькай на торце стала тое, што Брон зрабіўся першым гульцом у гісторыі мужчынскага баскетболу, які заваёўваў золата алімпіяд у 3 розных дзесяцігоддзях. Вось такая ў караля атрымалася алімпійская лебядзіная песня. Як вы ўжо зразумелі, баскетбольны турнір на Алімпіядзе выйграла зборная ЗША. Для мужчынскай зборнай гэта ўжо 5-е запар баскетбольнае алімпійскае золата.
а для жаночай увогуле 8. І гэтыя перамогі, дарэчы, таксама не прайшлі для амерыканцаў без індывідуальных залатых рэкордаў. Так, нападнік зборнай ЗША Кевін Дюрэнт зрабіўся першым у гісторыі гульцом, які здабыў 4 залатыя медалі ў алімпійскіх баскетбольных турнірах. А вышэй згаданая легенда WNBA і ўсяго жаночага баскетболу Даяна Таурасі зрабілася адзіным чалавекам у гісторыі, які заваёўваў алімпійскае золата ў баскетболе 6 разоў. За дапамогу ў выхадзе гэтага выпуску і праекту агулам я шчыра дзякую ананімнаму ахвярадаўцу, які падтрымаў пра баскетбол па-беларуску праз Buy Me a Coffee. А таксама усім, хто ўжо паўдзельнічаў у зборы на патрэбы праекта на новай беларускай краўдфандынгавай платформе Гронка. Дарэчы, зборышча трывае. Вось такімі дасягненнямі і рэкордамі адзначыўся сёлетні баскетбольны турнір на алімпійскіх гульнях у Парыжы. А якое здарэнне, звязанае з баскетболам, найбольш запомнілася вам на сёлетняй алімпіядзе? Пішыце ў каментарах. І на гэтым всё. З вами быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску, подписывайтеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску і хай будзе баскетбол!